Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна абмярковаем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І сёння у нас так склалася, амаль адвакацкі дзень, як мінімум 2 эфіра будуць з адвакатамі, але з трошку рознай спецыялізацыяй, так бы мовіць. І першы у нас адвакат Дмітрый Лепретар. Добрый дзень, Дмітрый. Вітаю. Я, безумоўна, хацеў бы пачаць з тэмы, да якой вы прыклалі руку. Маецца на ўвазе канцэпцыя люстрацыі. Вось гэты дакумент, які быў распрацаваны, і мне данеслі мае інфарматары, што вы маеце дачыненне да распрацоўкі гэтага дакумента. Ці праўда гэта? Апасярэднана так, таму што над гэтым дакументам работала цэлая група экспертак і экспертаў. Яны дадавалі свае веды і сваю экспертызу, каб распрацаваць гэты дакумент. Большасць з іх не пажадалі б, каб іх называлі аўтарамі ці аўтаркамі гэтага дакумента, таму што, зразумела, кантраверсійная тэма, вельмі чулівая, і больш за тое, яна прыцягвае ўвагу не толькі дэмакратычнай супольнасці. Добра, мы да гэтай тэмы вернемся абавязкова, таму што адна з галоўных яна будзе на сённяшняй размовы, але я трошку, можа быць, адыдуся ў бок, але такой, ўсё ж таки перад гісторыяй мне гэты момант трэба было удакладніць, а зараз так як і планаваў пачаць наш эфір. Скажитека, ласка, з пункту гледжання юрыста, з пункту гледжання адваката і проста чалавека, які назірае за тым, што адбываецца у Беларусі внутры па той інфармацыі, якая до нас доходзіць. Як вы ацэньваеце ўсё ж таки узровень рэпрэсіі? Як мы там выйшлі на плато рэпрэсіўнае? Рэжым пачаў неяк так даваць сігналы, што пачаліся змены у бок лібералізацыі і змяншэння ўзроўню рэпрэсій. Як вы ацэньваеце стан палітычны, рэпрэсіўны, юрыдычны ўвогуле унутры Беларусі? Перш за ўсё, моя ацэнка стану сітуацыі з правамі чалавека, яна базуецца на тых назіраннях, якія робяць праваабаронцы. І я ўсім раю раз на месяц завітваць на сайт праваабарончага цэнтра «Вясна». Яны робяць кожны месяц справаздачу аб тым, што адбываецца ў сферы правоў чалавека ў Беларусі. І гэта вельмі такі дакумент прыскіплівы. Ён ахоплівае не толькі колькасць палітычных зняволеных за нейкі тэрмін, але увогуле характарызуе тое, што адбываецца. Это па-першае. Па-другое, беларускі хельсінскі камітэт раз на квартал выпускае свае тренды. І там таксама можна пачытаць. Гэта не такія вялікія дакументы, як падаецца, і яны вельмі цікавыя з пункту гледжання, калі людзі увогуле хочуць разбірацца, што адбываецца ў гэтай сферы ў Беларусі. Таму моя ацэнка такая, базуючыся вось на гэтых дакументах, нічога у лепшы бок не змяняецца. Стала больш складана даставаць інфармацыю аб рэпрэсіях у Беларусі, таму што калі першыя годы рэжым не хаваў, а нават дэманстраваў вось гэтае беззаконне, усе гэтыя пакаяльныя віды, гэтак далей, то зараз яны пачалі гэтыя рэпрэсіі хаваць. Вось закрылі базу даных судовых паседжанняў, расклад судовых паседжанняў, таму нават падлічыць становіцца дастаткова складана, што колькасна, што там адбываецца, але якасна нічога ўвогуле не мяняецца. Такім чынам, вы, ў прынцыпе, пацвердзілі мае назіранні і праваабаронцаў, і актывістаў, палітыкаў, што ніякіх сігналаў, што неяк рэжым пачынае руху ў бок лібералізацыі, што ўзровень рэпрэсій зніжаецца, што можа быць там неяк там з правамі чалавека нешта таксама там нейкая палёгка, нема. І ў гэты час вось там прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці пачынаюць працу над канцэпцыяй аб люстрацыі.
Ці не выдаецца вам, что зарана яшчэ вот святло ў канцы туннеля, ну вот дзесьці можа там ледзь бачнае, а мы уже пачынаем разважаць про тое, вот калі мы выйдзем з гэтага туннеля на святло, то трэба будзе выцягнуць на гэтае святло і ўсе злачынствы і ўсіх злачынцаў і прыцягнуць іх да адказнасці. Не зарана? Мне падаецца, што не зарана, таму што трэба быць падрыхтаванымі да сітуацыі, калі будзе транзіт. Гэта можа адбывацца ў такіх рэжымах, як рэжым Лукашэнкі і астатніх рэжымах, гэта можа адбывацца вельмі хутка. І таму трэба мець нейкія напрацоўкі, каб усё гэта вось гэты транзітны перыяд прайсці нармальна праз працэдуры пераходнага правасуддзя. Таму люстрацыя гэта толькі адзін з механізмаў гэтага пераходнага правасуддзя. Таму, на мой погляд, не зарана. Больш за тое, гэта канцэпт, гэта не праект закону, гэта не яшчэ штосьці. Гэтая канцэпцыя, яна можа змяняцца паступова, калі будзе змяняцца сітуацыя ўнутры краіны. Але вось гэта такі базіс, на якім можна ўжо дастаткова хутка распрацаваць нейкія заканадаўчыя акты, калі раптам адбудзецца транзіт улады. Спадар Дмітрый, ну ўсё ж таки я да вас як да прафесіянала, які разумее, што калі чалавек трапляе ў складаную сітуацыю, да прыкладу, зараз мы живем у такім свеце і знаходзімся ў такім становішчы, калі людзі вымушаныя з'язджаць са сваёй краіны, дзе ў іх узнікае шмат розных пытанняў там юрыдычных, там з легалізацыяй, там з банкамі, да з усім чым толькі можна. Яны шукаюць, яны не ведаюць, яны разгубленыя, яны там не адмыслоўцы. Ну і здавалася б, першая патрэба вот атрымаць ад юрыстаў дапамогу, кансультацыю, падтрымку, суправаджэнне там ці яшчэ што-небудзь, а юрысты сядзяць і над канцэпцыяй ілюстрацыі разважаюць замест таго, каб дапамагаць вырашаць надзённыя пытанні. Вот учулі ўжо, відаць, такія абвінавачванні? Адно другому не замінае увогуле. То бок гэтая праца юрыстамі і юрыдычнай супольнасцю Беларусі, яна вядзецца. Дастаткова паглядзець на тыя праекты, якія існуюць у розных краінах, якія так ці інакш аказваюць юрыдычную дапамогу па кансультаванні беларусаў, якія апынуліся ў складанай сітуацыі. Тут варыятыўнасць гэтых ініцыятыў і праектаў вельмі вялікая, пачынаючы ад усім вядомай партызанкі, і дзякуем вялікі за тое, што яны робяць. І Цэнтр беларускай салідарнасці гэтым занимаецца, і Фрі Беларусь цэнтр гэтым займаецца, і таксама і больш так званая класічная праваабарона падключаецца, той же праваабарончы цэнтр «Вясна». То бок гэта розная спецыялізацыя, адно другому увогуле не замінае. Таму хтосьці адказвае за напроставую дапамогу беларусам і беларускам, якія апынуліся ў замежжах. Хтосьці адказвае, і такія праекты таксама ёсць, якія аказваюць дапамогу беларусам і беларускам, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі. Такія праекты таксама ёсць. А хтосьці займаецца акадэмічнай працай альбо працай па распрацоўкі праектаў, канцэпцый, законаў. І увогуле вельмі часта гэта адны і тыя ж людзі. То бок яны проста частку свайго часу вытрачаюць на тое, як яны бачаць будучыню Беларусі. Аб чым яны даследуюць стандарты еўрапейскія, як гэта адбывалася ў другіх краінах, досвед іншых краінаў, і робяць вось такую працу інтэлектуальную, каб было лягчэй у транзітным перыядзе перайсці да правовой дзяржавы. Гэта вельмі важна таксама. Ну, я думаю, что вы ўжо чулі гэтыя прэтэнзіі, і якія я зараз агучыў, і вот такія выказванні. Ёсць пэўная група людзей, якія сваёй зараз жыццёвай мэтай паставілі змаганне з, як называюць, грантасмокамі. І вот, как бы, што атрымалі грант,
на там напісанне проекта Конституцыі, канцэпцыі ілюстрацыі, яшчэ нешта вот нейкага вот такога абароны правоў там я не ведаю ЛГБТ супольнасці там ці яшчэ якіх-нибудь там фемінізм там развіваць і працуюць над это, адпрацоўваюць гранты не каб вот гэтыя грошы пайшлі на дапамогу людзям. Вот сапраўды адно з другім не звязана ці наадварот адно другому замінаеце. Вот як вы ставіце да такіх прэтэнзій і абвінавачванняў? Я стаўлюся да такіх прэтэнзій філасофскі, таму што ну па-першае гэта добрая воля тых донараў, якія фінансуюць тыя ці іншыя праекты. І калі донар лічыць за патрэбным прафінансаваць развіццё нейкай канцэпцыі, дык добра ён фінансуе. Гэта не азначае, што гэтыя грошы аўтаматычна, калі не будзе праведзена праца вось па гэтаму накірунку, аўтаматычна перайдуць у наўпроставую дапамогу беларусам і беларускам. І гэта увогуле не факт, што гэтыя грошы увогуле пойдуць на беларускую справу. Потому что ну, ситуация с правами человека дрэнная не толькі ў Беларусі. Давайте шчыра аб гэтым казаць. Таму ну то бок ёсць такі пункт гледжання, ну добра, ён ёсць. У мяне ён адваротны. Гэта праца патрэбная па-першае, па-другое, я так скажу, что много з таго, што акумулюецца ў выглядзе канцэпцыі і гэтак далей, гэта праца можа быць на маральна-валевых па большай частцы, аніж на фінансавых умовах, таму што вельмі шмат юрыстак і юрыстаў выкінуты з краіны, і ім патрэбна нейкая праца інтэлектуальная, і яны з радасцю падхопліваюць гэтую працу по канцэптам і по ўсяму астатняму, тому што гэта інтэлектуальная праца на развіццё саміх сябе. То бок вы вывучаеце досвед другіх краінаў, вы вывучаеце новыя стандарты, стандарты Савета Еўропы, стандарты аанаўскія. І гэта інтэлектуальная праца, яна вельмі засмоктвае. І таму гэта у некаторых выпадках гэта нават не пра грошы. Гэта пра тваё самаразвіццё. Ну давайте да канцэпцыі больше конкретно звернемся. Глядзіце, каментар ад гледача под нікам «Заві мяне просто Джек» у дачыненні да самой канцэпцыі, што яна існуе. Ён піша: все правильно, все просто, это план помсты, я за. То бок канцэпцыя пра ілюстрацыі, вот гэтыя ваши распіски, гэта план помсты вы распісалі там? Я таксама чую вельмі часта і ў тым ліку і ў вашых эфірах гэты тэзіс адносна таго, што ілюстрацыя гэта помста. Мне ўвогуле здаецца, што з усіх спікерак і спікераў, якія так ці інакш каментавалі гэты дакумент, прачыталі яго толькі двое. Гэта спадар Кныровіч і спадарыня Лойка. Усе астатнія недзе чулі ў перакладзе. Таму я заклікаю ўсё ж такі прытрымлівацца арыгіналу гэтага дакумента і іншых дакументаў і ўвогуле чытаць. Гэта вельмі такая полезная справа. Чытаць. А прачыталі толькі двое, тому что вы, ну і вот ваша група распрацоўшчыкаў гэтым дваім толькі ім дала пачытаць, а іншыя не маюць магчымасці? У свабодным доступе ўсё можна пачытаць, гэта ўсё выкладзена ў сеціва. Зараз яно вісіць і на сайце Светланы Ціхановскай, і наколькі я ведаю, і на трох слонах гэта ёсць, на іншых платформах, і ўсё гэта можна пачытаць. Па-другое, увогуле механізм ілюстрацыі гэта не пра помсту, і гэта не пра адказнасць як такавую. Асноўная мэта ілюстрацыі гэта прадухіліць так званы бэкслайдинг, як гэта па-беларуску будзе, скотванне ў новую аўтакратыю. То бок, калі ідзе транзіт ад аўтарытарызма да дэмакратыі, ёсць вялікая рызыка, што ўсё нанова будзе скотвацца да аўтакратыі.
І таму гэта адзін з інструментаў. Гэта увогуле нават не асноўны інструмент, якім аперыруе пераходнае правасуддзе, каб вось гэтую новую дэмакратыю падтрымаць і не дапусціць вось гэтага скотвання у адваротны бок. Ну слухайте, скотванне ў адваротны бок, не дапусціць прыхода аўтакраты, гэта ўсё правільна, гэта ўсё так, ведаеце, так прыгожа, і мы за гэта ўсё выступаем. У той же самы час я не ведаю, ці чыталі прапагандысты лукашэнкаўскія вашу канцэпцыю, но але яны ўжо зрабілі свае высновы і кажуць, што там прапісана, як пасля прыхода да ўлады вось гэтых всіх там офісаў, кабінетаў і астатніх дэмсілаў, яны сваіх ворагаў будуць на слупах уздоўж праспекта Незалежнасці ў Мінску развешивать. Вот, дарэчы, як подтверждение. Той же самый «Зови меня просто Джек» пиша: а этот план не перессорит, мягко говоря, граждан в стране? Столбов фонарных всем злодеев хватит. Так что там у вас со слупами? Як гэты працэс прапісаны? Ніякіх слупоў не будзе, прынамсі гэта не распісана ў канцэпцыі. Увогуле праваабарончая супольнасць падзялілася наконт прапановаў гэтай канцэпцыі на два лагера, і адзін лагер кажа, што канцэпцыя занадта лагодная. То бок наадварот, сам прынцып, які закладзены ў гэтую канцэпцыю, гэта самадэклараванне. То бок любы чыноўнік, які займае тую ці іншую пасаду, якая абароненая, якая, ну, гэта высокія пасады, скажем так, распарадчыя, ён павінен падпісаць і запоўніць дэкларацыю ілюстрацыйную самастойна. Калі ён гэтага не робіць, адказваецца, то ён звальняецца з гэтай працы, і калі ён хлусіць, то ён не будзе займаць ніводную з абароненых пасадаў. А калі ён скажа праўду, і калі да яго не будзе прэтэнзій крымінальнага характару, ён застанецца на сваёй пасадзе. І тут ужо кіраўнік гэтых органаў будзе ўжо вырашаць, ці патрэбен яму такі супрацоўнік ці не. То бок сама ілюстрацыя гэта у тым механізме, які прапісаны ў канцэпцыі, гэта механізм самадэкларавання. І ўсё. Ну вось пытанне ад Вожыка Патрыёта: ці ўлічвае канцэпцыя бенефіцыяраў існуючай сістэмы ў Беларусі, умоўны уладальнік вялікай вытворчасці ці сеткі крамаў, які не мог не мець супрацы з сістэмай, як у дачыненні да яго? Ну, умоўна кажучы, ну, я не ведаю, ёсць, конечно, такія кашалькі там рэжыма, а ёсць, ну, людзі, якія маюць свой бізнес, і мы разумеем, што мець свой бізнес у сучаснай сістэме і нейкім чынам не ўзаемадзейнічаць з рэжымам, адсцёгіваць там рэжыму, там ці нейкія прэферэнцыі яму прадастаўляць, ці яшчэ што-небудзь, ну, немагчыма. Вот як тут? Кароткі адказ не. Больш пашыраны адказ. Увогуле ілюстрацыя тычыцца дзяржаўнай службы збольшага, і таксама троху закранае дзяржаўныя прадпрыемствы. Таму што гэта тое, яна накіравана, ілюстрацыя, на дзяржаўнае кіраванне, на дзяржаўны апарат. Судовая сістэма, праваахоўная сістэма, выканаўчая сістэма. Таксама праз ілюстрацыйныя дэкларацыі у канцэпцыі закладзена кандыдаты на пасады дэпутатаў парламента, на выбарныя пасады таксама будуць праходзіць. Але гэта ўсё тычыцца збольшага толькі дзяржаўнага сектара і дзяржаўнага кіравання. Тое, што тычыцца прыватнага бізнеса, тут увогуле падыход ілюстрацыйны не вельмі працуе. Гэта абсалютна другія механізмы павінны быць задзейнічаны. Незадаволеныя наши гледачы ось тым узроўнем, как бы, я не ведаю, там прыцэмповасці, жорсткасці тых ілюстрацыйных працэсаў, якія вы з калегамі прапануеце. «Зови меня просто Джек» піша: это амністія какая-то, а не ілюстрацыя.
Грэй Гусь піша: смешныя гуманісты, у мяне свой прыватны слуп будзе і спіс імёнаў, хто на ім будзе вісець. У прамым сэнсе у мяне ўжо складзены. Ну, ось бачыце, то есть людзі прапануюць ўсё ж такі больш жорсткага стаўлення да тых злачынцаў і разумення, што тыя злачынствы, якія былі здзейсненыя, ну яны, можа быць, не могуць так мякка быць пакараныя. Ну вось гэта адбываецца менавіта з-за таго, што людзі блытаюць люстрацыю і іншыя механізмы пераходнага правасуддзя. Механізмы адказнасці, у тым ліку крымінальнай адказнасці за тыя злачынствы, якія былі зроблены, механізмы іншыя. Люстрацыя, яна накіравана перш за ўсё на ачышчэнне дзяржаўнага апарату ад тых людзей, якія увасаблялі сабой вось гэты таталітарны рэжым па большай частцы. І тут важна разумець, што сітуацыя ў Беларусі з нейкага пункту гледжання вельмі унікальная, таму што калі мы паглядзім на люстрацыйныя працэдуры пасля таго, як разваліўся Савецкі Саюз, там было відавочна, дзе шукаць. То бок гэта была партыйная номенклатура, першая група, якая падпадала пад люстрацыю, другая група гэта супрацоўнікі спецыяльных службаў, якія увасаблялі сабою вось гэты рэжым. У Беларусі палова дзяржаўнага апарату так ці інакш яна задзейнічана ў рэпрэсіўным механізме, пачынаючы безумоўна ад судовай сістэмы, праваахоўнай сістэмы, спецыяльных службаў і даходзячы да сельскіх саветаў і ўсіх гэтых іншых выканаўчых органаў, міністэрства культуры са сваімі забароненымі артыстамі і гэтак далей. Гэта ж усё частка вось гэтай рэпрэсіўнай сістэмы. І таму няма такой вось групы, да якой можна вось выдзеліць яе і прымяніць люстрацыйныя працэдуры, як яны, да прыкладу, былі прыменены ў Чэхіі. Там была забарончая мадэль. Быў супрацоўнікам спецслужбаў, звальняешся і да пабачэння. Быў нейкім партыйным функцыянерам, звальняешся да пабачэння. Тут задзейнічана шмат каго. І таму трэба разбірацца індывідуальна з кожным, і таму была прапанавана вось гэтая працэдура самадэкларавання як такая. То бок я вас зразумеў так, што калі хтосьці здзейсніў канкрэтныя злачынствы, ну умоўна кажучы, у каго рукі ў крыві, для таго крымінальны кодекс. Хто там меў іншае там, я не знаю, супрацу з рэжымам, то тут праходзіць вось ідзе ўжо менавіта па гэтых люстрацыйных шляхах. Але таксама, выбачайце мяне, вот ёсць, умоўна кажучы, суддзя, які вынес прысуд Алесю Пушкіну, там ці выносіў іншым, ну Алесь Пушкін загінуў у турме. Гэта ацягчаючая абставіна для вот гэтага суддзі, куды, па якім ён крытэры пойдзе, і ці мусяць пад люстрацыю трапляць усе, скажем так, сяброўкі выбарчых камісій, якія тым ці іншым чынам, але спрычыніліся да фальсіфікацый. Перш за ўсё, канцэпцыя люстрацыі, якая была прэзентавана, прадугледжвае асобную працэдуру для судовай сістэмы. Гэта троху іншая працэдура, яна называецца ветінг, і гэтая працэдура, яна прадугледжвае татальную праверку кожнага і кожнай суддзі на прадмет таго, што яны рабілі, якія прысуды яны выносілі і гэтак далей. І ўсё гэта кладзецца ў ацэнку, кваліфікацыйную ацэнку. І калі такі чалавек праходзіць, то бок ён не ўдзельнічаў ні ў чым, ён назначаецца на пасаду суддзі бестэрмінова. Зараз гэта вялікая праблема ў судовым корпусе, і гэта адзін з інструментаў прымусу судовай сістэмы рабіць тое, што яна робіць, гэта прызначэнне суддзяў на тэрмін 5гадовы. То бок не будзеш выконваць тое, што табе загадваюць з адміністрацыі прэзідэнта ці са спецслужбаў, ты 5 год папрацуеш і ўсё, і табе кажуць давай пака.
І вось гэтыя суддзі, якія ўсё ж таки захавалі сябе і захавалі свой твар у гэтай сістэме, яны будуць прызначаны бестэрмінова. Усе астатнія будуць звольнены. Што тычыцца усіх астатніх, у тым ліку сябраў выбарчых камісій, гэта працэдура самадэкларавання. То бок яны павінны праўдзіва расказаць, што яны рабілі. Калі яны гэтага не захочуць рабіць, то бок адмовяцца ад запаўнення гэтых дэкларацый, ці яны схлусяць, яны працаваць у дзяржаўным сектары на пасадах абароненых не будуць. То бок люстрацыйная вось гэтая люстрацыя, люстрацыйная мадэль, якая прадугледжана канцэпцыяй, яна сыходзіць з таго, што кожны чалавек павінен сам асазнаць перш за ўсё, што ён рабіў, і што перш за ўсё пакаяцца перад самім сабою і перад грамадствам, што гэта было. І гэта вельмі важна, таму што любая трансфармацыя, любое пераходнае правасуддзе пачынаецца з таго, што дзяржава прызнае тыя злачынствы, якія яна здзейсніла. Без гэтага немагчыма. Вось калі дзяржава скажа: так, мы рабілі тое, што рабілі, мы катавалі людзей, дзяржава, ад імя дзяржавы гэта рабілася. Вось з гэтага моменту можна казаць пра пераходнае правасуддзе. Дзяржава-то гэта можа сказаць і павінна так сказаць, а кожны канкрэтны чалавек, які павінен, як это пішуць, напісаць сам на сябе данос, ён скажа: а я што? Я ж нічога, я ж толькі выконваў заканадаўства на той момант існуючае, загады, якія прыходзілі мне зверху, і ўсё, я ж нічога не рабіў, я ж нікога не забіваў. Па-першае, што тычыцца даноса, гэтаму прысвечана асобнае палажэнне канцэпцыі, тая інфармацыя, якая будзе занесена ў люстрацыйную дэкларацыю, то бок сама люстрацыйная дэкларацыя не будзе з'яўляцца доказам у крымінальным правасуддзі. То бок гэта здымаецца. Гэтае пытанне пра самаданос, самаагаворы, ўсё астатняе. Гэта асобна прапісана ў канцэпцыі. Па-другое, так, можна так казаць, але аб'ектыўна трэба будзе напісаць, што канкрэтна ты рабіў на сваёй пасадзе. Адказаць на тыя пытанні, якія ў гэтай люстрацыйнай дэкларацыі былі пастаўлены. І, дарэчы, наколькі я памятаю, нават у канцэпцыі ёсць узор гэтай люстрацыйнай дэкларацыі, можна паглядзець яе, пачытаць, што там перш за ўсё будзе цікавіць дзяржаву, якая будзе правадзіць гэтую люстрацыйную працэдуру. Добра, я разумею, што мы пра гэтую канцэпцыю можам гаварыць доўга, спрачацца доўга. Шмат хто у нас тут згодны, хто не згодны. Александр Юргелевич, таксама чалавек, які не трошку разбіраецца ў розных вось гэтых справах, піша: мяккасць не дапаможа, бо цэнтрысты зараз у меншасці, няма ніякага еўрапейскага грамадства зараз, бо ёсць беларусы ў Еўропе і рэжым мінулага стагоддзя. У любым выпадку я скіроўваю усіх, да прыкладу, на сайт Святланы Ціханаўскай, дзе ёсць гэтая канцэпцыя, можна з ёй азнаёміцца больш падрабязна, далучыцца да кампаніі Лойкі і Кныровіча, якія гэта ўжо зрабілі, і сказаць: вот толькі мы, там 3, 5, 10, вот калі шмат людзей будзе, тады ўжо можна будзе нешта разважаць. Але давайте, можа быць, пройдзем трошачку далей. Апошнім часам перыядычна прыходзяць навіны пра тое, як рэжым, канфіскаваўшы, прадае адабраную, фактычна скрадзеную маёмасць у людзей, якіх лічыць сваімі апанентамі, на якіх там завочныя суды правяло і гэтак далей. Можа быць, зараз час, напрыклад, распрацоўваць нейкі там праект закона, як вяртаць гэтую незаконна канфіскаваную і прададзеную маёмасць, вот там, чым думаць пра ілюстрацыю, ці можа быць як працяг вот гэтага люстрацыйнага працэса. Ох, Зміцер, так,
Пачнем з таго, што такая канцэпцыя ёсць. Яна была распрацавана яшчэ ў 2023 годзе. І гэта частка так называемай Transitional Justice Framework, то бок дэмакратычныя сілы і акадэмічная супольнасць і праваабарончая супольнасць, яна кіруецца таксама вось тым набалелым, якое хвалюе людзей. І я можна пераб'ю Зміцер на хвіліначку. Справа ў тым, што я-то ведаў, што яна ёсць, але справа ў тым, што людзі мне пішуць: вот, а вот гэтага няма, а вот гэта дзе што, 2 чалавека канцэпцыю па люстрацыі прачыталі. Можа быць, гэта таму, што ну неяк не хапае прамоушана, піара вот зробленай вамі ж працы. Слухайце, і піара дастаткова, і прамоушн дастаткова. Просто людзі ўжо забыліся, што гэта было прэзентавана і гэта існуе. Таму што ўся Transitional Justice Framework складаецца з некалькіх канцэптаў, якія паступова распрацоўваюцца для Беларусі. Першае — гэта кампенсацыі пацярпелым ад масавых парушэнняў правоў чалавека. Гэта першае. Другое — гэта адказнасць тых, хто гэтыя правы чалавека парушаў. Трэцяе — гэта люстрацыя. Чацвёртае — гэта інстытут нацыянальнай памяці. І вось пятае, што зараз троху буксуе, гэта архіўная палітыка і палітыка мемарыялізацыі таго, што адбывалася. І потым уже ідуць астатнія інстытуцыйныя рэформы. То бок гэтае пытанне пра павяртанне маёмасці, яно дастаткова распрацавана вось у гэтай канцэпцыі. Першая, якая была распрацавана, гэта канцэпцыя кампенсацыя шкоды пацярпелым ад масавых парушэнняў правоў чалавека з боку рэжыма Лукашэнкі. І там досыць яна вельмі вялікая, гэтая канцэпцыя, там каля 80 сторонак, але там у тым ліку прапісана, што рабіць з маёмасцю. То бок маёмасць, безумоўна, павінна павярнуцца да ўладальнікаў, і калі ёсць нейкія спрэчкі адносна таго, каму яна належыць зараз, гэта судовая працэдура. Усё. То бок, умоўна кажучы, вы таксама, я так разумею, ўсё ж таки вывучалі, ну я маю на увазе вось тыя, хто меў дачыненне да распрацоўкі і гэтага канцэпта, таксама вывучалі досвед суседніх краінаў, вывучалі досвед вяртання маёмасці, скажем там, якую бальшавікі камуністы ў свой час адабралі. Наколькі ўсё ж таки рэальна перакласці гэта вот так трафарэтам усё на беларускую рэчаіснасць і спрацуе, не? Вот як вам это ўсё бачыцца? Ну, перакласці увогуле досвед іншай краіны на новую краіну вось поўнасцю немагчыма. То бок усё роўна будуць нейкія адметнасці, нейкія нюансы і так далей. Але мы бачым па досведу Латвіі, па досведу Эстоніі, па досведу нават Германіі, калі краіна ўз'ядналася, ГДР, ФРГ сталі адной краінай, таксама па досведу Чэхіі, што гэта цалкам магчыма. Іншая справа, як потым гэтай маёмасцю апераваць. То бок, калі мы кажам пра Латвію, зараз мы бачым вось гэтую Рыгу з гэтымі напаўразваленымі вельмі прыгожымі дамамі, таму што яны былі павернуты мінулым уласнікам, і гэтыя уласнікі, ну, то бок, не вельмі добра абыходзяцца са сваёй маёмасцю. Такое таксама існуе. Але сітуацыя ў Беларусі, яна крышачку іншая, і гэта перш за ўсё вяртанне маёмасці, нерухомасці ў відзе кватэраў, дамоў і гэтак далей. Гэта не даходныя дамы ў цэнтры горада. І таксама будзе пастаўлена пытанне па вяртанні бізнесу. То бок, усе мы ведаем, бачым, і гэта развівалася на нашых вачах, што зрабілі з Новым Зрокам. Яго проста канфіскавалі. Вось, і звінавацілі уласніка гэтых клінік, у тым ліку экстрэмізме, тэрарызме, не ведаю дакладна, але там вельмі такі вялікі набор артыкулаў, у тым ліку палітычных.
Мгм. Таму вось самае такое вострае пытанне будзе гэта якраз такі маёмасць прыватных прадпрыемстваў. Ну так, я таксама подазраю, что вяртанне бізнесаў гэта будзе самае складанае пытанне, тому что вот з кім не размаўляеш з тых, хто з палітычных, хто трапіў у, скажем, там у КДБ, вот это ў засценкі в амерыканку там ці яшчэ куды, кажу, что вельмі шмат бізнесменаў. На якіх умовах яны потым выходзілі. Ну, хтосьці вялікія грошы плаціў, а хтосьці перапісываў свой бізнес на таварыша майора, который выходзіць на пенсію, і яму трэба ж на нейкім чынам на хлеб с маслом мець сабе далей. Вот как бы чалавек выходзіць на волю, а перапісывае сваю. І вот зараз гэта вярнуць, ну не зараз, конечно, хацелася б і зараз, но у будучым вярнуць гэта будзе, як вы думаеце, вялікай праблемай, не? Мне падаецца так, гэта будзе праблемай, і тут вось для гэтага і трэба правесці перш за ўсё ветінг судовай сістэмы, каб выкараніць гэтую карупцыю, вось гэты савковы падыход да правасуддзя і запусціць нармальнасць судовую сістэму. Тады будзе лягчэй. Усё ж такі судовая сістэма, яна вельмі кансерватыўная, гэта самая кансерватыўная галіна ўлады, але мне падаецца, калі мы вяршэнства права вернем у краіну, то ўсё будзе добра і можна будзе павярнуць свае актывы. Таму вось так. Таксама пытанне, якое задаюць шмат хто, і я думаю, што вот яно таксама, здаецца, гучала падчас дэбатаў на канферэнцыі Новай Беларусі, калі была дэбаты паміж Дзядком і Турарбекавай і разважалі наконт прабачыць ці ўсё ж таки пакараць. Размова ішла пра тое, што калі зараз вось звольніць усіх суддзяў, усіх там пракурораў, там усіх там спецслужбы і іншыя, якія тым ці іншым чынам прыклалі руку да рэпрэсій і ўсяго астатняга, то каго вы паставіце наўзамен? Дзе вы возьмеце людзей? Ну, па-першае, гэта, на мой погляд, таму такая мадэль люстрацыі была прапанавана. То бок не звальнення, калі ты просто кажаш праўду і калі да цябе няма пытанняў з боку крымінальнага правасуддзя, калі ласка, працуй. Па-другое, тое, што тычыцца судовай сістэмы, дык вы паглядзіце, колькі адвакатаў былі пазбаўлены права на прафесію. І гэта высокія прафесіяналы, якія застаюцца ў юрыдычных прафесіях у іншых краінах. Яны грамадзянства Рэспублікі Беларусь не трачаюць, і гэта вельмі добры актыў. Больш за тое, гэта людзі, якія інтэлектуальна ўдасканальваюцца. Яны ідуць вучыцца, яны перавучваюцца на другую сістэму нацыянальнага правасуддзя. Я ведаю сваіх калег, якія сталі адвакатамі ў Польшчы зараз, юрыстамі ў Польшчы, у Літве таксама людзі працуюць па юрыдычнай прафесіі. Ёсць Беларуская асацыяцыя адвакатаў правоў чалавека, дзе былыя адвакаты, якія былі пазбаўлены права на прафесію, яны нешта робяць, каб заставацца ў гэтай прафесіі, удасканальвацца ў ёй. Таму не ўсё так, як кажуць, плачевна, як падаецца. Ну, з іншага боку, ведаеце, калі вось гэтая магчымасць вярнуцца і працаваць над аднаўленнем сістэмы, краіны, грамадства з'явіцца, усе гэтыя людзі, як і большасць тых, хто быў вымушаны з'ехаць, ужо прыжывуцца, абжывуцца, знойдуць сваё месца у новай краіне. Бізнес, адвакаты добра зарабляюць паўсюль у Еўропе. Вяртацца дзеля чаго? Толькі дзеля таго, каб вот што? Слухайце, калі вас пазбавілі любімай справы у сваёй жа краіне, гэта дае вельмі такі дзіўны эфект і жаданне вярнуцца і даказаць усім, што ты варты сваёй прафесіі. Таму я вельмі шчыльна размаўляю са сваімі калегамі з Беларусі, якія былі вымушаныя пакінуць Беларусь, і там такіх настрояў няма увогуле. Усе так ці інакш звязваюць да сённяшняга дня сваю будучыню з беларускай адвакатурай ці з беларускай судовай сістэмай.
Таму што гэта сваё. Ты там прапрацаваў дзесяткі гадоў, тебе выкінулі, ну і ёсць такое жаданне ўсё ж такі даказаць прынамсі самому сябе, што ты варты гэтай прафесіі. Мгм. Увогуле беларускі адвакат гэта такі чалавек, ён троху па-іншаму мысліць, чым звычайныя людзі. Гэта такі свайго роду камікадзе. Таму што трэба спрачацца з дзяржавай. Не кожны адважыцца гэта рабіць, асабліва ў Беларусі. Ну і на завяршэнне, на жаль, у нас не так шмат часу. Я б хацеў яшчэ звярнуцца да тэмы. Яна шырокая, але адзін аспект толькі возьму. Мы і з іншымі юрыстамі і з вами, здаецца, таксама ўсё-таки разважалі і ўздымалі пытанне транспамежных рэпрэсій, якіх зараз вот вельмі на іх засяродзіўся рэжым, спрабуючы тым ці іншым чынам адпомсціць тым, хто з'ехаў, але не сыходзіць просто там у звычайнае жыццё, а працягвае нейкую актыўную дзейнасць. Можна пералічваць гэтыя спосабы, можна казаць пра разважаць пра тое, а чаго яшчэ чакаць, але я лепей іншае пытанне задаю: як мы можам гэтаму супрацьстаяць? Перш за ўсё паказваць міжнародныя супольнасці вось наяўнасць гэтых транснацыянальных рэпрэсій, і я раю вам пазадаваць пытанне Алесю Михалевічу, таму што на канферэнцыі Новай Беларусі быў прэзентаваны вельмі цікавы даклад, як Беларусь злоўжывае механізмамі Інтэрпола. Гэта якраз такі адзін са спосабаў вось гэтых транснацыянальных рэпрэсіяў, а гэта яго тэма, Інтэрпол увогуле, і ён вельмі файны спецыяліст у гэтым. Па-другое, гэта ўсё фіксаваць і даводзіць да дзяржаваў, дзе знаходзяцца людзі, каб яны таксама былі абазнаныя, што такія практыкі існуюць. І па-трэцяе, зараз у міжнародным крымінальным судзе якраз такі па транснацыянальным рэпрэсіям і адчыненая адкрытая працэдура папярэдняга расследавання менавіта па транснацыянальным рэпрэсіям. То бок не варта вось тым, хто гэтым займаецца, забывацца на гэта. Таму што можа прыляцець вельмі нечакана. А што можа прыляцець? Вот рэальна, калі паглядзець, ўсё ж такі і Літва падала дакументы у крымінальны суд у Гаагу, і там вот іншыя ініцыятывы ёсць. Нават в Украіне ў генпракуратуру падалі, там, не падалі, а разглядаецца пытанне распачатку крымінальнай справы супраць Лукашэнка. Але вот как-то справа не рухаецца ні там, ні ў іншых месцах. Міжнароднае правасуддзе, яно вельмі маруднае. Увогуле міжнароднае права, яно вельмі маруднае, але яно можа быць вельмі нечакана эфектыўным. То бок гэта можа цягнуцца, а потым з'явіцца ордэр на арышт. Ці прыпусцім, што гэта будзе не ордэр на арышт высокапасадоўцаў, а менавіта выканаўцаў. Чаму не? Ўсё ж такі у западнай традыцыі суддзі гэта вельмі высокая пасада. І больш за тое, суддзі гэта тыя, хто дакладна ведае, што яны робяць, таму што яны вывучалі права. Таму я б задумаўся. Перш за ўсё, выносячы гэтыя завочныя прысуды, уцягваючыся ў гэтую рэпрэсіўную сістэму, ў гэтую рэпрэсіўную машыну менавіта транснацыянальных рэпрэсіяў, што увогуле можа і прыляцець. Ну что ж, дзякую вялікі. Я яшчэ раз нагадаю тым, хто вось таксама пісаў тут, дзе ўсё ж таки пачытаць гэтую канцэпцыю пра люстрацыі. Яшчэ раз звяртаю увагу, канкрэтна на сайце Светланы Ціханаўскай гэтая канцэпцыя ёсць, можна зайсці пачытаць. Калі вы з Беларусі, то лепш гэта рабіць праз VPN, ну і потым пачысціць кэш, каб нічога не засталося, то захоўваючы меры бяспекі.
Ну а па ўсім астатніх пытаннях, дзе што як можна па рэальных і надзённых пытаннях звярнуцца па дапамогу, як ужо Дмітрый казаў, ёсць все ж таки профільныя арганізацыі, юрысты, адвакаты, якія гэтым займаюцца і ў Польшчы, і ў Літве, і ў іншых краінах ёсць, і нават у ЗША ёсць створаны ўжо адмысловыя такія арганізацыі, якія дапамагаюць беларусам, якія трапляюць зараз вот под гэтыя міграцыйныя новаўвядзенні, якія Трамп зараз спрабуе увесці. Такім чынам ёсць да каго звярнуцца, і юрысты гэта робяць, як і робяць такую як акадэмічную працу по падрыхтоўцы розных канцэпцый, праектаў і гэтак далей. Як слушна заўважылі, піша Александр Юргелевич, у любым выпадку дзякуй вам за вашу працу, да чаго я далучаюся. Дзякуй. Дмітрий Лепрэтар, адвакат, быў у нас у эфіры. Працягнем праз некалькі хвілінаў. Таксама будзе адвакат, юрыст у легалізацыйным праве, іміграцыйным праве Алесь Михалевич у нас у студыі, так што давайте свае пытанні. Са Змітром мы развітваемся. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.